Добрый день, паважаныя спікеры, добрый день, паважаныя журналісты і гледачы нашай трансляцыі. Усіх рады вітаць у прэс-цэнтры Дома прэсы. Сёння мы праводзім круглы стол, прымеркаваны да міжнароднага дня роднай мовы. Тэма нашага круглага стола гучыць так: жывое багацце Беларусі, мова заўтрашняга дня праз адукацыю, культуру і тэхналогіі. Удзел прымаюць Іўчэнкаў Віктор Іванович, прафесор кафедры перыядычнага друку і веб-журналістыкі факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, доктар філалагічных навук. Таксама Віктор Іванович сёння мадэратар нашага круглага стола. Быкова Людмила Константиновна, кансультант управления выдавецкай і паліграфічнай дзейнасці Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Булаўкіна Ірына Владимировна, кансультант управления агульнай сярэдняй адукацыі Галоўнага управления агульнай сярэдняй і дашкольнай адукацыі Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь. Зелянков Ольга Владимировна, прарэктар па навуковай рабоце Дзяржаўнай установы адукацыі Акадэміі адукацыі, доктар педагагічных навук, дацэнт. Саверченко Иван Васильевич, дырэктар філіяла Інстытут літаратуразнаўства імя Янкі Купалы, Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, доктар філалагічных навук, прафесор. Василевич Алена Александровна, загадчык аддзела выданняў і тэксталогіі філіяла Інстытут літаратуразнаўства імя Янкі Купалы, Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдат філалагічных навук. КПЛУ Ігор Лявонович, дырэктар філіяла Інстытут мовазнаўства імя Якуба Коласа, Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдат філалагічных навук, дацэнт. Ефімова Наталья Васильевна, кандыдат філалагічных навук, дацэнт кафедры беларускага мовазнаўства філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Шаблінская Галіна Васильевна, загадчык аддзела літаратурна-мастацкіх праграм першага нацыянальнага канала беларускага радыё. Чарота Алексей Иванович, галоўны рэдактар газеты літаратуры і мастацтва выдавецкага дома «Звязда». Шапран Наталья Миколаевна, галоўны рэдактар часопіса «Роднае слово». І каралева Яніна Вячеславовна, галоўны рэдактар часопіса «Бярозка». Перад пачаткам нагадваем, што фота спікераў, а таксама цытаты будуць апублікаваны ў нашым тэлеграм-канале прэс-цэнтры Дома прэсы. Азнаёміцца з анонсамі іншых прэс-мерапрыемстваў можна на нашым сайце Дом прэсы. А зараз мы можам пачынаць, і я перадаю слова нашаму мадэратару, прафесару Віктору Івановичу. Калі ласка. Добрый день, шановные коллеги. Рады вас вітаць. І напярэдадні такого агульнага свята, я б сказаў бы агульначалавечага свята, Дзень роднай мовы, стала добрай традыцыяй якраз і ў Доме прэсы, і не толькі ў Доме прэсы. Зараз наše тэлебачанне, радыё, ды і школы якраз напоўнены гучаннем мілагучнай беларускай мовай. І гэта не тое, што некая, відаць, аднаразовая акцыя ці яшчэ што. Таму што да гэтага свята, можна сказаць, мы рыхтуемся усе гады, ўсё жыццё. А тут, калі актуалізуецца, ось якраз тая можа быць і пэўная праблематыка, ці нейкія пытанні. Я паглядзеў сёння парадак дня, які нам прапанаваў Дом прэсы. Ён даволі актуальны і даволі значны, даволі важны, таму што якраз тое сумяшчэнне, тыя кіты, на якіх мы увогуле мова функцыянуе, мы жывём, жыве сістэма адукацыі, якраз ось адукацыя, культура, і вось новае, відаць, тое, што з'явілася, гэта тэхналогіі. Бо якраз свет сапраўды становіцца тэхналагічным, свет становіцца, я люблю гэта гаварыць, медыяцэнтрычным, і таму, відаць, нават тую функцыю, якую раней выконвала і літаратура, і тэатр, і кінематограф, то плавненька пераходзіць якраз у медыяпрастору. А мы ў гэтай медыяпрасторы, як быццам такія знакавыя фігуры, таму што датычыць і адукацыі, в першую чаргу, і культуры, і, безумоўна, тут не можам прамінуць і навуку. Таму што менавіта ад тых навуковых даследаванняў, якія будуць укараняцца ў нашае жыццё, будзе залежыць і не толькі функцыянаванне, там, напрыклад, беларускай, ці рускай, ці нямецкай, ці англійскай моў. Мы ведаем, што зараз якраз адбываюцца тыя працэсы антыглобалізацыі, калі жывём у даволі такім стракатым свеце, і самі бачым, што вось гэтыя суверэнныя такія мадэлі выходзяць ужо на першы план. Таму у гэтым кантэксце мне хацелася б пачуць і паразважаць на тыя праблемы, якія існуюць у нашай дзяржаве, як яны
гэтыя праблемы могуць вырашацца, якія першачарговыя задачы, якія мы павінны вырашыць, якія, можа быць, яшчэ доўгатэрміновыя. Я вось, напрыклад, перад тым хачу адзначыць, што, можа быць, мы не заўсёды задумваемся над тымі гістарычнымі такімі стасункамі, ці нават так я аддаваў сабе аксюмаран, такія гістарычнымі рэаліямі, у якіх мы з вами знаходзімся. Я перш за ўсё хачу падкрэсліць тую значную даволі падзею, той факт, які якраз азнаменаваў у 21 стагоддзе. Это тая карпатлівая праца, якая вялася па ўвядзенні ў дзеянне закона о правилах беларускай арфаграфіі пунктуацыі. Хаця гэта 2008 год, у дзеянне уступіў у 2010, быў прамежкавы перыяд пераходны 13 год. Але заўважце, што для развіцця мовы, асабліва для арфаграфіі, вось гэтыя такія гады, якія я называю 10 год, сёння ўжо 26, гэта доля секунды для развіцця мовы. Таму ў некім ступені мы знаходзімся, як быццам з вами, у таких стасунках, каб это все асэнсавана падаваць і ў медыа, асэнсавана падаваць і ў адукацыі, калі гаворка вядзецца пра беларускамоўную. І самае, мне здаецца, важнае, это такая роля вось тут якраз дзяржаўная, таму што менавіта з той беражлівай сілай, якую мае гэты закон, зверніце увагу на заканадаўчым узроўні. Я вось шукаў такую, можа быць, такія падзеі ці такія факты, дзе яшчэ ў якой краіне гэта так адбылося. Ігор Лявонович, нешта я не знайшоў. Я ўвесь час гэта падкрэсліваю, таму што сапраўды гэта вельмі значны крок, які, я паўтараю, здаецца, па чалавечых гадах гэта так далекавата было, але для развіцця мовы гэта імгненне. Таму нездарма, відаць, і прэзідэнт нашай краіны Александр Григорьевич Лукашенко в адным з выступленняў на Всебеларускім народным сходзе характарызаваў гэта як беспрэцэдэнтны крок у развіцці суверэннай дзяржавы. Вось менавіта по таким сімвалам, менавіта по таким матывам я хацеў бы, каб сёння прайшла наша размова. Таму аб'яўлена тое, што гэта і сёння, гляньце, і заўтра, што ёсць беларуская мова, якія таму, перш за ўсё, хацелася б даць слова нашай шаноўнай, вельмі шаноўнай Ірыне Владзіміровне, якая мае ўжо шматгадовы вопыт кіраўніцтва, якраз курыравання мовных пытанняў у Міністэрстве адукацыі. Это ўжо нават і больш за 10годдзі і так далей. Таму, мне здаецца, ваш такі спрактыкаваны погляд на тое, што адбываецца зараз з моўнай адукацыяй у школах, перш за ўсё, у садках і так далей, будзе карысным, якраз такой карыснай крыніцай для далейшай нашай размовы. Калі ласка, Ірына Владзіміровна. Добрый день, шановные коллеги, удзельники мерапрыемства. Тэма моего выступления – это стан выкладання беларускай мовы ва установах агульнай сярэдняй адукацыі. Я так коротенько вам проговорю про то, что адбываецца ва установах агульнай адукацыі, что змянілася за гэты час и якая работа праводзіцца. Асноўнымі мовамі навучання і выхавання ва ўстановах агульнай сярэдняй адукацыі з'яўляюцца дзяржаўныя мовы Рэспублікі Беларусь. Гэта руская і беларуская мова. Дзяржава гарантуе права выбару мовы навучання і стварае умовы для рэалізацыі гэтага права. Мова навучання вызначаецца заснавальнікам установы адукацыі з улікам пажаданняў законных прадстаўнікоў непаўналетніх навучэнцаў пры наяўнасці такой магчымасці. Заснавальнікамі устаноў адукацыі звычайна з'яўляюцца мясцовыя выканаўчыя і распарадчыя органы ўлады. У бягучым навучальным годзе каля 2000 з паловай устаноў агульнай сярэдняй адукацыі. 42% гэтых устаноў адукацыі здзяйсняюць выкладанне вучэбных прадметаў на беларускай мове. Акрамя таго, ва ўстановах адукацыі з рускай мовай навучання ўжо ў апошні час ствараюцца класы, дзе выкладанне беларускай мовы, дзе выкладанне вучэбных прадметаў, вядзецца на беларускай мове. Акрамя таго, уже шэраг гадоў
вучебныя прадметы беларуская мова і беларуская літаратура, руская мова і руская літаратура вывучаюцца ва ўстановах агульнай сярэдняй адукацыі ў роўнай колькасці гадзін з 2 па 11 класы. Прадстаўлена права магчымасці выбара мовы навучання вучням устаноў агульнай сярэдняй адукацыі па завяршэнні навучання на 3-й ступені адукацыі на рускай або беларускай мове здача цэнтралізаванага экзамену. Калі вось паглядзець апошнюю статыстыку вось за гэты 25 год, значыць, на цэнтралізаваны экзамен было зарэгістравана кожны 5-й выпускнік. Ну, гэта таксама вельмі добра. Вучні, якія заканчваюць 2-ю ступень агульнай сярэдняй адукацыі, гэта базавую школы, яны абавязкова здаюць усе выпускны экзамен на беларускай мове. Акрамя таго, Акадэмія адукацыі распрацаваны шэраг факультатыўных заняткаў па беларускай мове і беларускай літаратуры, якія прадугледжваюць вывучэнне, знаёмства з мовай, літаратурай, культурай па заўрочны час. Таксама хочу адзначыць, што з 2022 года у час правядзення тыдня патрыятычнага выхавання Міністэрствам адукацыі праводзіцца рэспубліканская дыктоўка, якая прымеркавана Дню народнага адзінства. У 25-м годзе трансляцыя гэтай дыктоўкі вялася з Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, і ў ёй маглі прыняць удзел усе жадаючыя. Вучні і студэнты пісалі яе ў класах і ў аўдыторыях каля 5000 чалавек. Таксама прагледзелі гэтую дыктоўку 3000 чалавек, праводзілася яна 16 верасня. Яшчэ хочу адзначыць, што ўжо доўгі час існуюць такія цікавыя конкурсы, якія дазваляюць выяўляць таленавітую і адораную моладзь. Гэта у нас рэспубліканскі конкурс работ даследчага характару вучняў, які праводзіцца штогод. І вось зараз будзе адбывацца заключны этап гэтага конкурсу. У Акадэміі адукацыі 25-26 лютага гэты конкурс адбываецца па вучэбных прадметах беларуская мова і беларуская літаратура. Гэта 2 секцыі: лінгвістыка і літаратуразнаўства. Таксама добрай традыцыяй з'яўляецца ў нас правядзенне рэспубліканскай алімпіяды. Гэта такое маштабнае мерапрыемства. Праводзіцца рэспубліканская алімпіяда кожны год у 4 этапы па вучэбных прадметах беларуская мова і беларуская літаратура. У гэтым годзе яна будзе праводзіцца ў сакавіку на веснавых канікулах, заключны этап у Магілёве. І вось звычайна прымаюць удзел у рэспубліканскай алімпіядзе больш за 3000 вучняў. Гэта я лічу тую колькасць вучняў, якія пачынаюць з першага этапа. Гэта школьны этап. І потым ідзе вось такі другі этап раённы, 3-й абласны. І на заключны этап рэспубліканскай алімпіяды выходзяць самыя лепшыя. Гэта больш за 100 вучняў. Мерапрыемства маштабнае, цікавае. Там дзеці нашы не толькі займаюцца адказамі на тыя ці іншыя пытанні, але вось алімпіяда праводзіцца кожны год у розных рэгіёнах, і там ёсць цікавая такая пазакласная творчая работа, дзе вучні маюць магчымасць пазнаёміцца з гісторыяй, культурай, традыцыямі таго рэгіёна, дзе адбываецца алімпіяда. Вельмі многа праводзіцца і пазакласных мерапрыемствах ва ўстановах адукацыі. Вось зараз у час правядзення Міжнароднага дня роднай мовы звычайна традыцыйна ва ўстановах агульнай сярэдняй адукацыі праводзяцца тыдні роднай мовы і літаратуры. Шэраг мерапрыемстваў. Гэта і праводзяцца і класныя гадзіны, і літаратурныя гасцёўні, і запрашаюцца навукоўцы, літаратуразнаўцы, і дзеячы культуры ва ўстановы адукацыі, і пісьменнікі Беларусі. Яшчэ, прабачце, я забыла сказаць вялікія словы ўдзячнасці, калі гаварыла пра алімпіяду і пра конкурс даследчых работ нашым навукоўцам Цэнтру даследавання мовы, культуры і літаратуры, а таксама выкладчыкам вышэйшых навучальных устаноў за
тое, што яны прымаюць актыўны ўдзел у правядзенні гэтых мерапрыемстваў у якасці членаў журы. І без іх мы б не справіліся. Вельмі ўдзячныя, што яны адклікаюцца, ніколі нам не адмаўляюць, і я думаю, што гэта добрая традыцыя будзе працягвацца і надалей. Што я хочу яшчэ сказаць, што на нацыянальным адукацыйным партале створана навукова-метадычнае забеспячэнне адукацыйнага зместу па беларускай мове і беларускай літаратуры. Вось Ольга Владимировна Зелянко, яна прарэктар па навуковай рабоце на Акадэміі адукацыі, яна некалькі слоў там скажа пра вось гэта навукова-метадычнае забеспячэнне для вучняў, для адукацыі. Дзякуй, Ірына Владимировна. Хочу адзначыць, што навукова-метадычнае забеспячэнне па вучэбных прадметах беларуская мова, беларуская літаратура мы ствараем з асаблівай любоўю, бо разумеем, што гэтыя прадукты гарантыя таго, што мы не проста вучым, а выхоўваем сапраўдных грамадзян нашай краіны, людзей, улюбёных у роднае слова, у нацыянальную культуру, людзей, якія здольны падтрымліваць камунікацыю на беларускай мове і трансліраваць дасягненні, нашы набыткі айчыннай культуры ў свеце. У нас створаны поўны комплекс навукова-метадычнага забеспячэння па гэтых вучэбных прадметах, пачынаючы ад сучасных, найноўшых адукацыйных стандартаў, вучэбных праграм, падручнікаў. Гэта так званы асноўны кампанент навукова-метадычнага забеспячэння, і ствараюцца яно такім ужо сфарміраваным навуковым калектывам, у складзе якога і нашы вядучыя вучоныя педагогі, і метадысты, і выкладчыкі устаноў вышэйшай адукацыі, і, што вельмі прыемна, наймацнейшыя настаўнікі, філолагі. Таму лічым, што вось гэтыя лінейкі падручнікаў па мове, па літаратуры, гэта наш гонар. Ёсць у нас і дадатковы кампанент вучэбна-метадычнага комплексу, які ўключае самыя розныя элементы, ад метадычных рэкамендацый, адрасаваных настаўнікам, да зборнікаў экзаменацыйных матэрыялаў, дыдактычных і дыягнастычных матэрыялаў, календарна-тэматычнае планаванне, вучэбна-метадычныя комплексы для правядзення факультатыўных заняткаў. Іх у нас на беларускай мове больш за 80 прапануецца. Дарэчы, асноўны акцэнт у навукова-метадычным забеспячэнні апошні час мы робім на фарміраванні функцыянальнай адукаванасці школьнікаў. Гэта здольнасць чалавека выкарыстоўваць набытыя за час навучання веды, уменні, навыкі, вопыт дзейнасці ў рэальных жыццёвых сітуацыях. Ну і яшчэ хацелася б сёння адзначыць зробленае Акадэміяй адукацыі навукова-метадычнае забеспячэнне выкладання беларускай мовы як замежнай. Сёння ў свеце асаблівая цікавасць да вывучэння беларускай мовы ў розных краінах, прыватнасці ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы, дзе створана больш за 12 цэнтраў вывучэння Беларусі, дзе ва ўніверсітэтах выкладаецца беларуская мова. І ў межах дзяржаўнай праграмы навуковых даследаванняў у Акадэміі адукацыі створаны вось такія практычныя дапаможнікі для кітайскіх навучэнцаў, студэнтаў па вывучэнні беларускай мовы. А хто ж яшчэ, як не мы, беларусы, забяспечым навучанне беларускай мове ў іншых краінах. І хачу сказаць, што вось гэта навукова-метадычнае забеспячэнне адпавядае самым высокім стандартам. Тут самыя розныя спосабы прад'яўлення інфармацыі, і традыцыйная тэкставая, і інфаграфіка, і ілюстрацыі, і аўдыязапісы, і відэафрагменты
той беларускі контент, да якога цяпер маюць доступ у свеце. Гэта і арыентацыя на фарміраванне той функцыянальнай адукаванасці, пра якую я вам вышэй гаварыла. Ну вось паглядзіце, напрыклад, не проста знаёмства з традыцыйнымі тэкстамі, а вывучэнне меню нашага беларускага рэстарана «Васількі» з беларускімі дранікамі і выбар у гэтым меню тых страў, якія адпавядаюць жаданням кітайскіх студэнтаў, якія апынуліся ў Беларусі. Гэта і пытанні, звязаныя з наладжваннем міжкультурнай камунікацыі. Каму цікава, можна пагартаць гэтыя дапаможнікі. Не буду на гэта займаць час ваш, але... Владимир, сапраўды гэта значныя такія рэчы, пра якія вы гаворыце. Але вось, Ольга Владимировна, я добра ведаю вашы такія навуковыя працы, вы ўвогуле займаецеся зноў жа тымі арфаграфічнымі навыкамі і так далей. Скажыце, ласка, ці ёсць пэўныя такія ў сувязі з тэхналагічным такім наступам увогуле на адукацыю і ўвогуле на наша існаванне? Можа, вы самі асабіста, ці можа ваша акадэмія распрацоўваюць менавіта ў сувязі са штучным інтэлектам, як вось, напрыклад, палепшыць, як удасканаліць арфаграфічныя навыкі школьнікаў вось з дапамогай, так сказаць, з дапамогай штучнага інтэлекту ці ўвогуле інфармацыйных тэхналогій? Ну, я буду гаварыць найперш пра інфармацыйныя тэхналогіі. Так, усё навукова-метадычнае забеспячэнне, якое мы распрацоўваем, уключае ў сябе у тым ліку і інфармацыйныя сродкі. На нацыянальным адукацыйным партале прадстаўлены цэлы сегмент, дзе змешчаны інтэрактыўныя дыдактычныя матэрыялы па ўсіх вучэбных прадметах, у тым ліку і па беларускай мове, па беларускай літаратуры, да якіх у такім хуткім фармаце ёсць вельмі просты доступ праз нашы падручнікі, праз QR-коды. Гэта ўсё працуе, гэта ўсё лятае, і мы маем нават магчымасць паглядзець колькасць карыстальнікаў, якія звярнуліся да гэтых сродкаў, у прыватнасці, каб адпрацаваць свае арфаграфічныя навыкі, удасканальваць іх. Што датычыцца штучнага інтэлекту, мы заявілі на новую пяцігодку з 26 па 30 год пад праграму «Універсальныя кампетэнцыі» у межах дзяржаўнай навукова-тэхнічнай праграмы, дзе будзем якраз распрацоўваць пытанні, звязаныя з навучаннем усім вучэбным прадметам, выкарыстоўваючы сучасныя найноўшыя электронныя лічбавыя тэхналогіі, у тым ліку і штучны інтэлект. Але падкрэслю, задача сістэмы адукацыі у развіцці найперш натуральнага інтэлекту чалавека. Мы вельмі асцярожна будзем ставіцца да гэтых сродкаў. Правильно будете рабіць, тому што сапраўды такое некае галтоўнае прымяненне штучнага інтэлекту гэта толькі на шкоду, а не на карысць. Але вось тое, каб штучны інтэлект паставіць, як мы его назвали, так это штучный, поставить на службу и той же адукацыі, и того же наставника, ну, гэта задача таксама важная и першаступенная нават, потому что мы от гэтага никуда не падзенемся. Может быть, у структуры вашей адукацыі там ці аптымізацыя некая, што з'яўляецца аддзел ці вот цэлая лабараторыя по гэтым? Асобнага аддзела мы не стваралі пад штучны інтэлект, але той прадукт, тэхналогіі, штучны інтэлект, той прадукт, які сёння распрацаваны і прыняты міністэрствам адукацыі, гэта метадычныя рэкамендацыі для настаўнікаў па выкарыстанні штучнага інтэлекту ў адукацыйным працэсе. Гэта вельмі карысны такі метадычны прадукт, якім сёння ўжо карыстаюцца ў школах. Дзякуй, можа пытанні ёсць да Ольгі Владимировны, якія? Калі няма, то я хацеў бы, каб далей нашу размову працягнула шановная Людмила Константиновна Быкова,
это якраз кансультант управления выдавецкой полиграфічнай дзейнасці Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Значит, мы так плавненько пераходзім з адукацыйных пытанняў, так, да інфармацыйных, увогуле, да таго, што ёсць сёння медыяпрастора, якое там месца займае наша родная мова беларуская. Ну, калі ласка. Дякую вялікі. Ну, па-першае, хочу адзначыць, што беларускай мове надаецца значнае такое значэнне, вялікае значэнне у выдавецтве, у медыапрасторы. Напрыклад, па выніках 25-го года выдавецтвамі Міністэрства інфармацыі выдадзена 149 назваў кніг на беларускай мове, што складае палову ад усіх выдадзеных кніг. І з кожным годам выдавецтве нашы імкнуцца павялічыць эту колькасць, хоць незначна, але каб кнігі на беларускай мове выходзілі. І у гэтым напрамку, як уже адбываецца і перавыданне нашых класікаў вядомых, таксама выдавецтве займаюцца пошукам новых аўтараў, якія на беларускай мове пішуць і прозу, і паэзію. Надаецца вялікае значэнне таму. У гэтым напрамку робіцца шмат, праводзяцца нейкія конкурсы, мерапрыемствы. Знакавай падзеяй, якая накіравана на развіццё, скажем так, беларускай мовы, з'яўляецца і дзень беларускага пісьменства, такая знакавая падзея. І хацелася бы падзякаваць Акадэмію навук, з якой мы уже каторы год праводзім навукова-практычную канферэнцыю, якая выклікае такую вялікую цікавасць у удзельнікаў. Прыемна чуць, што і Міністэрства адукацыі, Міністэрства інфармацыі. А куды без навукоўцаў? Вось, таму і наша хацелася, карыстаючыся выпадкам, запрасіць усіх на кніжную выставу, якая у сакавіку будзе 17 па 22 сакавіка на пераможцаў 14 у адміністрацыйным будынку, дзе таксама шмат беларускамоўных, у тым ліку, кніг будзе прадстаўлена, пройдуць прэзентацыі на гэтай выставе. Таму хацелася бы запрасіць усіх жадаючых. Дякую вялікі, Константиновна. Да. Ну и калі мы уже закранули такую информационную эту пляцоўку, то хотелось бы дать слово нашим практикам, поглядеть, как это все реализуется. Вось мы говорим про то, что сапраўды информационные просторы, информационные пляцоўкі, у нас медыа-пляцоўкі сёння, асабліва беларускамоўныя, выконваюць свою ролю, кансалідуючую ролю в грамадстве, асветную ролю, выхаваўчую. Вось, тому я б хотел бы зараз дать слово нашей шановной Наталье Миколаевне, головному редактору часописа «Родное слово». Калі ласка, Наталья Миколаевна. Добрый день, шановныя слухачы. Вітаю удзельнікаў нашай сустрэчы. І на пачатку, карыстаючыся момантам, вельмі хочу павіншаваць усіх, хто будзе слухаць нас, заўтрашнім міжнародным днём роднай мовы. Гэта вялікае свята, якое у рэдакцыі навуковага і метадычнага часопіса штодзённае. Сапраўды, наша рэдакцыя працуе з родным словам ужо не адно дзесяцігоддзе, і сёння можна з упэўненасцю гаварыць, што часопіс гэта вельмі універсальны рэсурс, вельмі, мне падаецца, надзейная пляцоўка для прафесійнага камунікавання. Таму што у родным слове асвятляюцца усе самыя актуальныя навуковыя дасягненні, якія можна назіраць у нацыянальнай гуманітарыстыцы. Мы асвятляем такія накірункі, як літаратуразнаўства, мовазнаўства, педагогіка, мастацтвазнаўства і культуралогія.
Але зразумела, пра што б якія б матэрыялы не друкавала нашае выданне, яны ўсе прысвечаныя функцыянаванню роднага слова беларускай мовы ў яе правільным разуменні. Гэта вельмі важна, таму што часам здараецца так, што нейкая навуковая распрацоўка метадычная, прапанаваная настаўнікам-практыкам, або навуковае даследаванне аўтара ствараюцца дзеля публікацыі, як самамэта. Гэта не зусім добра, так, таму нашая задача зрабіць так, каб усе публікацыі ў часопісе маглі быць адаптаваныя пад выкарыстанне ў працы любога, хто звяртаецца да беларускай мовы як да прафесійнага сродку. Гэта і настаўнікі, і музейцы, і бібліятэкары, ды і проста ўсе тыя, хто мае нейкую цеплыню да беларускай мовы ў сваім сэрцы. Што тычыцца непасрэдна нашай тэмы, агучанай для сённяшняй сустрэчы, і зварот у беларускай мове да сучасных тэхналогій, то, безумоўна, часопіс не адстае ў гэтым плане. Вось я, карыстаючыся момантам, пакажу першы студзенскі нумар нашага выдання. Гэта 100 старонак, якія, нягледзячы на такі і без таго не маленькі аб'ём, яшчэ значна пашыраюцца дзякуючы актыўнаму выкарыстанню QR-кодаў. Мы выходзім у гэтую інтэрнэт-прастору і са старонак папяровага выдання сягаем у тыя сродкі дапаможныя, якія падаюць аўдыаматэрыял, відэаматэрыял, вельмі розны контент. Больш за тое, можна сказаць, што вось усе тыя моманты, якія ўжо гучалі ў сённяшніх выступленнях па прасоўванні беларускай мовы ў нашым грамадстве, яны датычныя роднага слова. Таму што калі гаварыць пра мову ў адукацыйным працэсе, то гэтыя моманты, безумоўна, адлюстроўваюцца на старонках часопіса. Алімпіядны рух, навукова-метадычная падтрымка гэтага руху, актыўная падрыхтоўка да цэнтралізаванага экзамену, так запатрабаваная ў сённяшняга настаўніка-практыка. Калі ласка, ўсё гэта ёсць на нашых старонках. Матэрыялы, якія дапамагаюць цікава і карысна праводзіць факультатыўныя заняткі па мове. Ну і такая, умоўна кажучы, пазарэдакцыйная дзейнасць, як мы яе ў жарт называем, гэта тыя шматлікія асветніцкія мерапрыемствы, якія праводзіць наш часопіс, у тым ліку супольныя праекты. Супольныя праекты з самымі рознымі установамі навукі, адукацыі і культуры. Вось калі паглядзець на вокладку гэтага першага студзенскага нумара, то там заяўлены адразу 3 такія праекты, якія будуць увасабляцца, ажыццяўляцца на працягу ўсяго года разам з літаратурным музеем Максіма Богдановича, Нацыянальным цэнтрам сучасных мастацтваў Рэспублікі Беларусь, Нацыянальным мастацкім музеем Рэспублікі Беларусь. Як не сказаць пра Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы, літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук, з якім мы, безумоўна, вельмі шчыльна супрацоўнічаем штогод, але сёлета, я спадзяюся, гэтыя стасункі будуць асветлены яшчэ такой сёлета для нас усіх важнай, прывабнай, пяшчотнай тэмай жаночай асобы. Анансую, забягаючы наперад, вось гэты праект. Таму такая пляцоўка прафесійная, інфармацыйная, як роднае слова, яна адкрытая для усіх чытачоў неабыякавых да роднай мовы і для тых, хто мусіць выкарыстоўваць яе ў сваёй штодзённай прафесійнай дзейнасці. Так, дзякуй, Наталья Миколаевна. Хочу сапраўды яшчэ раз падкрэсліць вашу такую аператыўнасць і мабільнасць у водгуках на выклікі часу. Вот я зноў жа узгадваю, што літаральна недавно
якраз Міністерство адукації увяло такий обов'язковий, ну як сказати, обов'язковий факультатив, да? Уводзены ў журналістику для того, каб все ж таки пашырыць вот это пытанні такія медыаадукацыйныя. І вось у вас адразу ж з'явілася рубрика, так і называецца медыаадукацыя. Вот вы настолькі, вот, як быццам, як вы сказали, открытыя для вот этих новых таких повеваў, для того, что ёсць вот у свеце. Тому хочется пожадать толькі поспехаў вам у вашай дзейнасці, вельмі важнай для дзяржавы дзейнасці. І каб вы мацаваліся, каб рос тыраж, перш за все ваш, каб у вас было сваё такое шырокае атачэнне ў нашай краіне. Я хацеў зараз перадаць слово Алексею Ивановичу Чароту, тому што сапраўды вось ваше выданне для інтэлігенцыі, так і засталося, відаць, такі лейтмотыў, правильно? Ну, хацелася б, як вы тут бачыце будучае, якія шляхі, якія зноў укараненні новых тэхналогій у ўжо медыйную практыку. Калі ласка. Добрый дзень усім з надыходзячым святам. Дзякую за магчымасць тут сказаць некалькі слоў пра тыя выданні, дзе я працую. Ну і адразу хацелася б сказаць, што на старонках нашай газеты у першую чаргу, як мне здаецца, за 95 гадоў амаль што яе існавання, менавіта там мова ствараецца, мова развіваецца, таму што мова яна жывая і уносяць у яе нейкія змены, перш за ўсё пісьменнікі, якія пішуць на гэтай мове. Таму, хоць можа гэта і не сціпла здаецца, але я лічу менавіта так, што на старонках нашай газеты, і не толькі газеты літаратуры і мастацтва, але і газеты «Звязда», якой ўжо больш за 100 гадоў, таксама пэўныя нюансы і моўныя і там можна адсачыць. Хацелася б адзначыць, што мова, яна для нас гэта, у першую чаргу не інструмент працы, а это нейкі спосаб жыцця. Таму што мы на ёй думаем, мы на ёй ствараем, мы праз яе даносім да нашых чытачоў нейкія сэнсы, важныя сэнсы, у тым ліку і культурныя, і грамадскія, і палітычныя, і гэтак далей. Дарэчы, як паказаў 20-й год, мова вельмі моцны палітычны інструмент, калі вы помніце, Ну так, это зразумела. як яе выкарыстоўвалі у той момант дзеля дасягнення нейкіх пэўных палітычных мэт. Што тычыцца выкарыстання тэхналогій, новых сродкаў, то мяне вельмі радуе, адзначу, што калі я скончыў універсітэт, я лічыў, што я добра ведаю беларускую мову. 30 гадоў мінула, я упэўнены, што я яе амаль што не ведаю зусім. І вось пераходзячы да тэхналогій, вельмі радуе, што апошнім часам з'яўляюцца слоўнікі, онлайн-слоўнікі беларускай мовы, якія вельмі дапамагаюць нам у працы. І гэта тыя слоўнікі ўжо, для якіх не трэба чакаць там пэўнага часу, пакуль яго звярстаюць, пакуль яго выдадуць, а ўсё гэта робіцца, у момант, можна сказаць, у адзін дзень. Калі з'яўляецца нейкае новае слово ва ўжытку, яго тут жа можна дадаць у слоўнік, можна памяняць нейкую норму орфографічную у гэтым жа слоўніку адразу. Так проста. Я маю на ўвазе памяняць норму, паказаць тыя змены, якія адбываюцца у навуцы, у мовазнаўстве. Я выдатна разумею, што не можа сядзець там той, хто робіць гэты слоўнік і прыдумаць свае правілы, свае моўныя законы. Але вось на самой справе гэта вельмі палягчае нашу працу, вельмі дапамагае ў працы, таму што працаваць са словам кожны дзень і пастаянна і з рознымі аўтарамі, у тым ліку і з аўтарамі, якія
ужо прызнаныя, якія вядомыя, якія выдатна ведаюць беларускую мову, таму кожная праўка, якая з твайго пункту гледжання павінна там быць, яе трэба вельмі доўга яшчэ абгрунтоўваць і даказваць нашым класікам, што так будзе правільна, прыводзячы там, паказваючы і слоўнікі і гэтак далей, і ўсё. Вось. Ну і што яшчэ хацелася абазначыць, не гледзячы вось на тое, што я тут хвалю онлайн-слоўнікі, але тым не менш усё-таки беларуская мова, беларускае слова павінна захоўвацца менавіта на паперы у друкаваным выглядзе, таму што кніжкі да нас дайшлі праз многія стагоддзі, а улічваючы развіццё нашых технологий, вось это все можа ляснуцца просто ў адзін дзень. Нейкая тэхнагенная катастрофа. Не будзем пужаць так людзей, што можа в адзін дзень можа не ля. Але сапраўды ёсць такая небяспека. Все мы адчуваем гэта, калі нават той же інтэрнэт недзе там быў, а то раз і няма яго, правда? Таму ўсіх заклікаюць да друкаванага. Да, вот вы, Алексей Иванович, вельмі правильно заўважылі, што якраз вот онлайнавыя такія формы, якія дапамагаюць журналістам. Ну, вось рускамоўны, вот мы весь час падкрэслівалі, цудоўны ёсць такі партал Грамота.ру. А вось на сёння трэба зноў жа сказаць, я думаю, што мой калега Ігор Лявонович про гэта скажа, яшчэ абавязкова не пра мяне про гэта не сказаць, да? Вось пра N-корпус, які ў нас ёсць ужо, які, ну, так ужо можна сказаць, усталяваны. Ён, канешне, мае магчымасці для свайго развіцця, для свайго дасканалення, для свайго пашырэння, хаця б, ну, так, як вот, хаця б, як і НКРЯ, як ёсць нацыянальны корпус рускай мовы. І вось, сапраўды, для журналіста вось гэта так, тут это ўжо інструмент прафесійны, таму што калі сумняваешся ў нечым, то паглядзець там, ці, напрыклад, тая ж акцэнталагічная норма, якая, да, арфаэпічная норма, як у вымаўленні. Так што гэта, ну, якраз тыя спадручныя, відаць, новыя такія інструменты, якія для журналіста вельмі важныя. Хацелася вот зараз пачуць, як асабліва вот этой тэхналогіі зноў жа маюць месца ў сваім развіцці ў дзіцячай, падлеткавай, у юнацкай прэсе. І у нас прысутнічае сёння Яніна Вячеславовна Каралева, галоўны рэдактар часопіса «Бярозка». Таму, калі ласка, Яніна, вам слова. Дзякуй, але мяне вось як галоўна рэдактара больш турбуе укараненне ў наша жыццё рэдакцыйнае штучнага інтэлекту, і хацелася б таксама пачуць меркаванне, ці будзе ў будучым стварацца нейкая праграма, якая можа адсачыць гэты штучны інтэлект. Вось, напрыклад, калі нават на пытанні на ўзроўні праверкі факталогіі, напрыклад, дасылаюць тыя ж самыя школьнікі. Вось я сутыкнулася з матэрыялам пра Уршулю Радзівіл, і калі ты пачынаеш правяраць факталогію ў іншых крыніцах, я проста натрапіла на відэо на рускай мове, дзе дзяўчынка пераклала словы вядучага і напісала матэрыял у часопіс «Бярозка». То есть тое ж самае і ў навуковай дзейнасці. Зараз, калі у чат той же самый GPT добра ведае беларускую мову, закінуць кнігі і закінуць запытанне, вось разбі тэкст цытатамі гэтых кніг. Вось як вось гэта адсачыць у нашай штодзённай працы? Вось гэта вось складанае пытанне. І у нас шмат аўтараў студэнтаў, і вельмі гэта такая мяжа, калі яны ўсё больш і больш укараняюць штучны інтэлект. Да, сапраўды, Яніна, ёсць такая праблема, і вось нездарма і Міністэрства адукацыі, я ведаю, што і міністр Іванец Андрэй Іванович таксама на гэта не адзін раз засяроджвае ўвагу, і нездарма з'явіліся вот такі метадычныя рэкамендацыі, як выкарыстоўваць штучны інтэлект. І мы, вузаўскія, універсітэцкія
работнікі ведаем гэта, таму што, напрыклад, зноў жа узнікае, як вы кажаце, вот эта праблема верыфікацыі інфармацыі. Таму што кожны можа сябе праверыць, напрыклад, сваю асобу забіваеш, і штучны інтэлект што табе там выдае. Я, напрыклад, літаральна вот недавно паглядзеў, што там сфарміраваў для мяне, згенерыраваў штучны інтэлект, і аказалася, што я старшыня медыялінгвістычнай камісіі, хаця гэта прафесор Дускаева, старшыня у Петербургу медыялінгвістычнай. Так што вот такія галюцынацыі, як мы называем, там штучны інтэлект ёсць. І давяраць, як вы правильно кажаце, немагчыма. Вось чаму праблема верыфікацыі інфармацыі заўсёды існавала. Яна была і ў савецкія часы, але там было прасцей, таму што якраз гэта мог бы выканаць такую ролю тэлефонны званок, напрыклад, ці візіт да чыноўніка і так далей. То сёння небывалыя вот гэтыя проста неабсяжныя вось такія, што называецца, прасторы для выкарыстання штучнага інтэлекту. Асабліва актуальна гэта ў нашай універсітэцкім асяродку, таму што калі даеш тэму курсавой працы ці дыпломнай працы, але для гэтага ёсць такія пэўныя рычагі вот гэтага стымулявання і ў той жа час вось такой верыфікацыйнага, зноў жа, вот гэта такого погляду на тое, што студэнт робіць. Я прыведу літаральна адзін такі вот прыклад. Ёсць розныя такія вот зараз у моўнай прасторы з'явы, і, напрыклад, калі мы гаворым пра арганізацыю таго ж медыятэксту ці медыякантэнту, то мы не можам не прайсці міма, напрыклад, таго, што ёсць у журналісцкім маўленні, публіцыстычным маўленні, напрыклад, інтэртэкстуальнасць, это ўжыванне таго ці іншага афарызму, як журналісты гэта вельмі любяць, ухо, горло, сос, мама мыла нары, па ком звучит гонг, там, например, і так далей, да? І вось сапраўды, калі дае заданне, менавіта вось такое падабраць і прааналізаваць менавіта вот гэтыя выпадкі, якія ёсць там у СБ БАЙ, у СБ Беларусь сёння, ці ў той жа звездзе, вось тут штучны інтэлект ламаецца. Мы нават са студэнтамі часам так пасміхаемся, таму што падабраць, што можа нешта, але все будзе абстрактна, без пашпартызацыі гэтай ілюстрацыі. Вось на такія моманты трэба звярнуць увагу, і іх вельмі шмат. Я просто не маю часу, і, відаць, і не трэба гэта. Тому я не на тое, што у вас і пашыраецца, што называецца, і платформа, і вось тое, што Бярозка зноў жа тут, мне здаецца, наперадзе вось такім тэхналагічных такі прарыве. Гэта вельмі добра, таму што якраз вы працуеце з дзецьмі, з пакаленнем, таму толькі вам удачы. Ну і сапраўды мы вось зараз гаворым, а відаць, Галіна Васильевна Шаблінская так думае, вось гаварыце, мне вот трэба ў эфір, прыемна вельмі чуць заўсёды на радыё Галіну Васильевну, хаця можа вы зараз там у адміністрацыйнай нейкай такой працы. Таму вось вы як практыкі, як вот мілагучнасць беларускай мовы, як вот зваротная сувязь на радыё, ці вы адчуваеце гэта? Калі ласка. Дзякуй вялікі за прадстаўленае слово. Сапраўды, я хочу сказаць, што мой вопыт работы на беларускім радыё падкрэслівае ўсе асаблівасці беларускай мовы. Вось, дарэчы, тэма нашай сённяшняй сустрэчы «Жывое багацце Беларусі». Я не палянілася, што называецца, не паленавалася і захапіла з сабой кніжку вядомага вам усім Уладзіміра Міхайлавіча Юрэвіча, першага дыктара беларускага радыё, літаратуразнаўцы, які вельмі шмат супрацоўнічаў з беларускім радыё, не толькі як дыктар, а менавіта як знаўца мовы беларускай. І дзякуючы таму, што некалі ў 1963 годзе на беларускім радыё з'явілася такая топовая, як цяпер сказалі, праграма радыёклуб «Жывое слово», вось цяпер мы маем гэтую кніжку «Слова жывое, роднае гаваркое». Гэта была апошняя яго кніга у жыцці, але ён разумеў, вось, наколькі гэта важна. І для яго, чалавека, які прайшоў такую багатую дыктарскую школу, які быў у Маскве, працаваў дыктарам у ваенны час на савецкай Беларусі, для яго было вельмі важна несці гэтае жывое, роднае гаваркое слово да, найперш, канешне, слухача і чытача і гэтак далей. І я добра памятаю яго прыходы у наш калектыў на беларускай радыё. Я была апошнія 10 гадоў гэтага праекта рэдактарам, і мы з ім часта сустракаліся, і прыход яго да нас
гэта сапраўды быў такі як бы ну был б таким святочным нейкім дзеяннем, таму што яго любілі ўсе, і нашы, так сказать, шаноўныя ветэраны, і моладзь падыходзіла, спынялася, размаўляла. Ён быў як бы своеасаблівым таким, знаете, правадніком гэтага жывога слова да сённяшняга слухача, да сённяшняга чытача. Таму многія памятаюць яго да сённяшняга дня. І я хочу сказаць, што менавіта танальнасць слова, менавіта яго адчуванне самім журналістам альбо тым жа акцёрам, якіх шмат у нас працуе таксама, менавіта яно дае той патрэбны вынік, якога заўсёды чакае слухач. Самае галоўнае не схлусіць, самае галоўнае не перабраць. І яшчэ важна, вельмі важна разумець, хто па той бок эфіра. Каму ты гэта гаворыш, не абстрактна, а канкрэтнаму чалавеку. І вось гэтая танальнасць адчуваецца адразу нашымі слухачамі. Больш таго, я хочу сказаць, што беларускае радыё праз 100 сваіх гадоў, якія мы адзначылі ў мінулым годзе, да, яно заўсёды несла, мне так думаецца, я так адчуваю гэта, вот свайму слухачу гэтае жывое гаваркое беларускае слова. Таму што мы нашы калегі, папярэднікі, наш вялікі калектыў, які працаваў цягам гэтых 100 гадоў на беларускім радыё, мы разумелі, што такое эфірная сустрэча з тымі, хто нас слухае. І гэтаму, дарэчы, вось як бы такой пабудаванай сістэме, да, спрыяла сама сістэма працы нашай. Па-першае, разнастайнасць радыёжанраў. По-другое, яны все былі разлічаны праграмы і цяпер таксама на розныя ўзроставыя катэгорыі слухачоў. Больш таго, за 100 гадоў існавання беларускага радыё мы маем багацейшае, я гэта говорю без перабольшвання, багацейшыя фонды. І прычым яны складаліся, пачынаючы вось адразу яшчэ з году нашага нараджэння, з 25-го, што называецца. І вось у аснове такіх праграм, якія у нас з'яўляюцца фондавымі, беларуская мова. Канешне, ёсць праграмы публіцыстычныя, а ўсё-такі каралевай эфіру ў такім выпадку выступае беларуская літаратура. Таму што ўсе нашы радыёспектаклі, радыёпастаноўкі, шмат радыёкампазіцый паэтычных, гэта ўсё паводле твораў, лепшых твораў беларускай літаратуры. Калі гэта і руская альбо замежная, то ўсё роўна ў перакладзе на беларускую мову. Гэта прынцыповая пазіцыя нашага калектыву, каб заставаліся менавіта у такіх жанрах мастацкіх, менавіта беларускія аўтары. І мы фактычна, калі так зазірнуць зноў жа ў нашу фанатэку, то мы фактычна інсцэніравалі ўсю беларускую класіку розных перыядаў. І гэта вельмі здорава, і мы гэтым ганарымся справядліва, таму што гэта якраз тое жывое багацце Беларусі, пра якое сёння мы говорим тут з вами, шаноўныя калегі, на гэтай сустрэчы. Мы працягваем традыцыі нашых папярэднікаў. Па-ранейшаму працуе тэатр беларускага радыё штодня. Я думаю, што вечар дакладней, я думаю, што час ад часу вы таксама чуеце нашы радыёспектаклі. Па-ранейшаму мы ставім радыёкампазіцыі паэтычныя, прычым цяпер працуюць, ну, які раней, дарэчы, працуюць з намі лепшыя акцёры. Вот апошнім год мы запісалі 15 такіх кампазіцый цудоўнейшых з Марыяй Георгіевнай Захарэвіч, народнай артысткай Беларусі, і Владимиром Митрофановичем Рагаўцовым, заслужаным артыстам Беларусі, таксама акцёрам купалаўцам. І мы маем, дарэчы, што тычыцца тэатра беларускага радыё, то сёлета не магу не сказаць, дакладней у канцы мінулага ўжо года, у самым канцы 29-30 снежня у нас адбылася прэм'ера радыёспектакля паводле Владимира Гараткевіча, паводле вядомага яго апавядання «Лятучы галандзец». І гэта быў такі падарунак і да стагоддзя радыё, і да 95-годдзя Владимира Семёновича. Так, дзякуй, Галіна Васільівна. Сапраўды цяжка перацаніць ролю нашага беларускага радыё, якую зноў жа выконвае асветную функцыю, такое далучэнне да беларускай мовы. Я ўзгадваю тыя яшчэ добрыя часы, калі яшчэ існавала правадное радыё у нас, калі кожная хата прачыналася пад якраз гэтыя радыйныя гукі. Ну, сёння памянялася, сёння сеткавыя, таму безумоўна, што
хто ўключыць, хто не ўключыць, але той маштабу такого, як это было раней, сёння ўжо вялікі же не назіраецца, але тое, што у вас все ж таки, як Антон Васюкевич кажа, пашырэнне ідзе вось гэтай платформы, гэта ўжо усвядомлены, гэта не то, што ўключым яно ад твоей волі ці не волі, яно гаворыць, а тут ужо сам робіш свой выбор, уключаеш ці не уключаеш. Сапраўды, дзякую вялікі. І зараз не адзін раз тут узгадваліся нашы шановныя акадэмікі, так я скажу, акадэмічныя супрацоўнікі, тому што сапраўды зноў жа тую дапамогу, якую аказвае інстытут мовазнаўства, інстытут літаратуразнаўства, в цэлым цэнтр даследаванняў. Ну, гэта ўсе мы адчуваем, мы гэта ўсё бачым. І будучы гэта ці ў школе, ці ва ўніверсітэце, ці гэта будучы ў белтэлерадыё кампаніі. Таму хацелася, можа, крышачку вось такія напрамкі развіцця ўвогуле беларускага мовазнаўства, прыярытэты, якія ёсць у заяўленай нами тэме праз адукацыю, праз культуру, праз укараненне новых тэхналогій, што у вас это ёсць. Хацелася паслухаць Ігора Лявоновича, директор Института мовазнаўства Якова Коласа. Добрый день, шановные удзельники круглого стола. Мне вельмі прыемна сёння знаходзіцца і бачыць вас і чуць словы падтрымкі, таму што Інстытут мовазнаўства сапраўды цесна супрацоўнічае з навуковым метадычным часопісам «Роднае слово», і з Саюзам пісьменнікам, і з Беларускім радыё, і з міністэрствамі і адукацыі, і інфармацыі. Асноўная наша задача інстытута сапраўды захаваць жывое багацце Беларусі, як сёння называецца наш круглы стол. І ў працяг таго, што Віктор Іванович сказаў у пачатку свайго выступлення, што дзяржава ўдзяляе вялікую ўвагу захаванню беларускай мовы, і ў якасці прыкладу прывёў тое, што мы маем закон о правілах арфаграфіі і пунктуацыі, адзіны ў свеце. Я хочу яшчэ працягнуць у гэтым рэчышчы, што вялікая падтрымка ў тым, што мы маем інстытут мовазнаўства і дзяржаўныя праграмы, у рамках якіх мы працуем. Вось у прыватнасці у нас зусім недавно завяршылася дзяржаўная праграма «Грамадства і гуманітарная бяспека беларускай дзяржаўнасці», у рамках якой выконвалася падпраграма «Беларуская мова і літаратура». І я хочу назваць толькі лічбы, якія ўражваюць. Фактычна на працягу выканання праграмы было апублікавана 5467 навуковых работ па мовазнаўстве і літаратуразнаўстве. Вось такая вялікая колькасць. Мяне радуе, што прымалі ўдзел у рэалізацыі праграмы не толькі Інстытут мовазнаўства, сельскагаспадарчая бібліятэка, якая ў сістэме акадэміі, і нашы вышэйшыя навучальныя установы. Вынікі выканання праграмы, натуральна, знаходзяць шырокае прымяненне ў першую чаргу ў адукацыйным працэсе, у рабоце сродкаў масавай інфармацыі, у навуковых даследаваннях, ну і тыя, хто цікавіцца беларускім словам, беларускай мовай. З гэтай колькасці 422 кніжныя выданні, поэтому я думаю, што лічбы гавораць за сябе. Ну, а ўжо новая праграма, у рамках якой мы пачалі працу ў 2026 годзе, у нас ужо две асобныя падпраграмы мовазнаўства і літаратуразнаўства. Што тычыцца асноўных напрамкаў, мова заўтрашняга дня не можа быць без мовы, той мовы, якую пакінулі нам у спадчыну продкі. У першую чаргу я маю на ўвазе гістарычны напрамак, які з'яўляецца для нашага інстытута традыцыйным напрамкам на працягу ўсёй амаль 100гадовай гісторыі існавання інстытута, і гэты напрамак у нас працягвае развівацца. У прыватнасці наша задача даследавання той моўнай спадчыны і рукапіснай, і друкаванай, якая была ў перыяд 14 по 18 стагоддзя. І ў прыватнасці задача стаіць даследавання куцеінскіх выданняў, кніга дыдаскалія, Варлам Ісаав, 1637 год, увядзенне ў навуковы зварот судовых кніг, якія знаходзяцца у нацыянальным гістарычным архівах. Таксама мы працуем у інтарэсах рэгіёнаў, вось тая зноў жа гістарычная спадчына, якая вось адлюстроўвае моўную спецыфіку таго або іншага рэгіёна. І тут не абысціся без сучасных тэхналогій. У прыватнасці ўпершыню створана ў Беларусі база даных Альфа,
Это нейросетки, якія дазваляюць распазнаваць вось эти друкаваныя крыніцы, таму што кожная крыніца мае сваю спецыфіку, сваю графічную сістэму, і часам даследчыку не так проста это ўсё расшыфраваць. Я ўжо не кажу пра рукапісныя крыніцы, дзе даволі складана працаваць вучоным. Яшчэ адзін з важных напрамкаў это захаваць дыялектную мову, вось тое багацце, жывое слово, якое гучыць у розных рэгіёнах Беларусі. Назапашаны каласальны вопыт. За 75 гадоў актыўных даследаванняў дыялекталагічных і сёння вядзецца праца па стварэнні зводнага слоўніка беларускіх народных гаворак. Гэты слоўнік будзе ўключаць фактычна дыялектную лексіку не толькі сабраную на працягу 20 стагоддзя, але яшчэ ў 19 стагоддзі этнографамі, фалькларыстамі і тое, што сёння мы збіраем падчас экспедыцыі. Я прошу прощения, для того, каб для наших слухачоў і гледачоў было б это зразумела, вось вы правильно вельмі падкрэслілі пра спадчыну дыялектнай мовы, увогуле дыялектаў, тому што сапраўды менавіта з дыялектаў якраз і фарміруецца літаратурная мова. Гэта любая натуральная жывая мова і ў любога народа. Калі гаворка пра штучнае, то это зусім іншае. Таму сапраўды вот этот скарб, які ёсць, які грунт любой літаратурнай мовы, як найвышэйшай формы праяўлення культуры народа ввогуле якраз бярэцца адтуль з гэтых дыялектаў. Прабачце, калі ласка, далей. Я працягну пра штучны інтэлект. Намі распрацаваны аўдыёкорпус, які дазваляе вось той вялікі аўдыёфонд, які сабраны, таму што выязджалі ў розныя рэгіёны, записывалі, і гэтыя аўдыёзапісы даволі непроста расшыфраваць, трэба это ўсё перавесці ў пісьмовы фармат. Так вось зараз штучны інтэлект дазваляе пераводзіць гэтыя аўдыёзапісы ў пісьмовы фармат. І хочу сказаць, што это робіць амаль без памылак. Ну, ёсць специфика, конечно, что тычыцца палескіх гаворак, без умешальніцтва вучоных, напэўна, немагчыма. Ну, а іншыя рэгіёны Беларусі даволі добра. Так што вось такія інавацыйныя тэхналогіі. Ну, і вось Віктор Іванович уже узгадаў пра N-корпус, мы его называем уже нацыянальны корпус беларускай мовы. Это той электронны ресурс, які фактычна будзе развівацца ўвесь час, пакуль будуць друкавацца беларускамоўныя тэксты, таму што максімальна поўна адлюстроўвае ўсё, што надрукавана на беларускай мове, усе жанры, стылі. І на сёння аб'ём корпуса прыкладна 1,5 мільярда слоў ужыванняў. Ну і это намнога аблягчае працу не толькі даследчыкаў, таму што ўжо дысертацыі пішуцца на базе корпуса, але і настаўнікаў, і, я думаю, работникаў, выдавецтваў вельмі шырокае выкарыстанне. Ну і некалькі слоў хочу сказаць ўсё-таки пра нашу моладзь, таму што мяне вельмі радуе тое, што цікавасць да роднага слова узрастае. Вось мы правялі разам з часопісам «Роднае слово», з каналам «Культура» беларускага радыё рэспубліканскі конкурс, і за адносна кароткі прамежак часу паступіла ў нашу конкурсную камісію 350 навукова-даследчых работ. І як старшыня этой камісіі хочу сказаць, вельмі складана было нам выбраць лепшых, таму што ўсе работы па-свойму унікальныя. Усё напісана было з душой, і там не толькі інтэлектуальная праца, але сапраўды вот бачна, што і настаўнікі, і дзеці, і бацькі падключаліся, вось цікавяцца родным словам, і вось было прысуджана вучаніцы Бярозаўскай школы Лідскага раёна, якая падрыхтавала унікальны слоўнік мясцовых лідскіх гаворак. Зроблена было фактычна прафесійна, з пункту гледжання нават акадэмічных мовазнаўцаў, аформлена ўсё правільна, і нават пералічаны максімальна поўны спіс лексікаграфічных крыніц, што рэдка бывае. Вось, асацыятыўны слоўнік правялі, эксперыментальная база нават была такая мінімальная створана. Вельмі вялікая цікавасць да онімнай лексікі, імянушкі сабралі мясцовыя. Нам людзі не раскрываюцца часам на мясцовасці, што тычыцца вось гэтага пласта лексікі, а дзецям это было прасцей сабраць. І вось хочу сказаць, што мы нават апублікуем у нашых зборніках акадэмічных некаторыя з работ. Сапраўды, я думаю, што вы гаварыць пра свой інстытут можаце дзень і ноч, таму што тую працу, якую маштабную вы выконваеце, так сапраўды. Я маю на ўвазе нават і тое заканадаўчае, вось пераклад заканадаўчых актаў, таксама. Вось я так не хацеў вас пацікавіцца ў сувязі з тым, што вот у нас і указ рыхтуецца па навуковай інавацыйнай дзейнасці і так далей. А ці не стаіць пытанне на тое, каб ўсё ж такі надаць інстытуту мовазнаўства ўжо не структурное подразделение центра,
А вот як было раней, дзе я вучыўся, напрыклад, у аспірантуру прыйшоў у 85-м годзе, інстытут мовазнаўства імя Якуба Коласа грымеў. Гэта настолькі вот была такая установа, якая, ну, сапраўды аўтарытэтная, маштабная, нават з тым кадравым патэнцыялам, які вось тады быў. Ці не ўстае зараз пытанне, ці это ваше толькі жаданне, ваше асабістае? Это, я думаю, что, Виктор Иванович, ваши слова подтримали все супрацоўнікі Института мовазнаўства. Потому что мы працуем в одном центре с коллегами, мастацтвазнаўцамі, специалистами в галіне кино, выявленчае мастацтва, театра, але все-таки мовазнаўства – это особный кірунок, уникальный по-своему. У нас свой объект, предмет даследования, и, напэўна, грымеў бы інстытут яшчэ больш, калі б ён быў бы як самастойны інстытут. Ну, давайте пожадаем вам, каб да гэтага пытання вярнуліся, і, можа быць, сапраўды зараз у гэтай нашай такой геапалітычнай сітуацыі, у якой мы знаходзімся, калі мова становіцца, ну, на вялікі жаль, нават і палітычным інструментам вот гэтых зрухаў, якія адбываюцца, это мы на вялікі жаль становімся сучаснікамі такіх з'яў негатыўных, асабліва калі вот говорить, і гэта ўвогуле не ўласціва ўсходнім славянам тое, што адбываецца. Таму, можа быць, вот гэтыя словы, якія вот вы сказалі, што кожны быў бы вельмі рады, ну, можа, дасць Бог, і пачуюць, і якраз улічваючы вось эту важнасць вашай такой установы, можа будзе і прынята якое рашэнне, будзем толькі спадзявацца. Я дадам яшчэ два слова літаральна, што акрамя фундаментальных даследаванняў вельмі важныя прыкладныя даследаванні і прыкладны напрамак, таму што акрамя чыста навуковай дзейнасці мы яшчэ на працягу года рыхтуем 4-5 тысяч адказаў на розныя звароты грамадзян, таксама юрыдычных асоб, это таксама вельмі важна. Алексей Иванович падкрэсліў, што як быццам мову, ну, відаць, кожны чалавек вывучае ўсё жыццё. І сказаць, што ты на 100% валодаеш ёй, ці ведаеш, я ўсё жыццё вывучаю мову і 2 дысертацыі нават напісаў, як быццам па мове, а прызнацца, што я ведаю на 100%, навряд ці я гэта змагу, таму што тую скарбніцу, якая пастаянна папаўняецца, гэта, правильно вы сказалі, якраз гэта задача, ну не задача, а, відаць, практыка пісьменнікаў, паэтаў, прозаікаў. І у нас за нашым круглым стале прэс-канферэнцыі удзельнічае шановны Іван Васильевич, які ўзначальвае Інстытут літаратуразнаўства. Іван Васильевич Саверченко, калі ласка, ваш погляд. Паважаныя калегі, я выступаю апошнім, і мне сапраўды хочацца выказаць падзяку, уже паколькі я ці апошні, ці апошні. Да. Мне хочацца сказаць, першае, пачаць з падзякі, ну, усім дзяржаўным служачым, якія карыстаюцца беларускай мовай і падтрымліваюць яе, нашим настаўнікам, выкладчыкам ВНУ, бібліятэкарам, журналістам, навукоўцам, філолагам, бадаўцам, кнігадрукарам, кнігагандлярам. Вялікая колькасць людзей, вялікая армія людзей працуе пісьменнікам, літаратурным крытыкам, якія ўсе мы разам працуем над выкананнем высокай місіі падвышэння філалагічнай культуры беларускага грамадства і сваёй асабістай, і ўсяго нашага грамадства, і пашырэнню нашай мовы ў свеце, падвышэнню яе аўтарытэта. Вось тая місія, якую мы выконваем. Здаецца, у нас больш-менш усё атрымліваецца. Ну, прынамсі, у нас пакуль што атрымліваецца захоўваць і нашу літаратуру, і нашу вот такую, і нашу весь філалагічны патэнцыял. Можа быць, і ёсць праблемы, ёсць яны, але мы іх, здаецца, супольнымі намаганнямі, праз дыялог, праз узаемныя падказкі можам вырашаць. Ёсць для гэта і структуры, і веды. Едным словом, гэта ўсё робіцца спакойна. Ну, наша місія больш такая вот на маіх калег, супрацоўнікаў Інстытута літаратуразнаўства, спрыянне сучаснаму літаратурнаму працэсу, напісанне рэцэнзій, монографій пра творчасць пісьменнікаў сучасных. Асноўны акцэнт на падтрымку сучаснай літаратуры. У нас выдатныя пісьменнікі: Віктор Шніпі, Васіль Шарко, Алесь Бадак, Прыгодзіч, Праўдзін Віктор. Усе яны чакаюць добрыя рэцэнзіі, прачытання гэтага рамана, напісання дысертацый. Усё мы гэта робім. Не толькі пра сваіх пісьменнікаў. Мы пішам пра нашу ўзаемасувязі з расійскімі пісьменнікамі, супрацоўнічаем, перакладаем на рускую мову ці з рускай мовы перакладаем.
Апроч таго, вось цікавую напісаў Владимир Чарота, напісаў цікавейшую кнігу пра італьянскую літаратуру. Это вельмі цікавы вопыт здабыткаў, што адбываецца ў еўрапейскіх літаратурах. І гэта таксама з'яўляецца нашай, так скажем, нашай задачай. Ну и, конечно, абавязак акадэмічнага інстытута і, можа быць, і выкладчыка ВНУ – это захаванне і пашырэнне класічнай спадчыны Беларусі. Бо все-таки класіка, той фундамент, Купала, Колас, Богданович – это неоценные наши помники. Выдание. Мы выдаем цікавы проект, реализуем «Золотая коллекция белорусской литературы». Идет о 50 томах. Выдадено в этом году 30-й том, уже 30 томов. Яна працуе, я пытал книгагандляров, яна продаецца, люди набывают классику, читают, студенты, школьники, наставники. Одним словом, вот такая великая работа. Мы эту работу виконуємо. Особисто я пишу по-беларуску, ось, так само і кожен год я проходжу сюди некие свои уласные справоздачи. Не только закликаю писать. Ось видав, в этом году видав, у минулом году 25-м «Райский берег», «Белорусская земля» у першем 15 стагоддзі. Это такое синкретичное доследование про вытоки нашей мовы, калі пачалася наша мова, про наш фольклор, про наше письменство старажытнае, ну і, вядома, про грамадскія працэсы, якія ў той час адбываліся. Да цікавай высновы прыйшоў, што, конечно, что наша мова, беларускае адметнае слово, з'явілася ў вельмі глыбокай старажытнасці. Мы яшчэ, як кажуць, можам спрачацца пра час з'яўлення, там, дыскутаваць, але гэта вельмі глыбокія вытокі нашай мовы. І наш фольклор, асабліва, я тут пишу про наши казки, про нашу календарно-обрадовую поэзию, это з'ява глыбінная, наша дохрысціянская. То есть мы гаворка ідзе про то, они ж по-беларуску гучалі, а замова, напрыклад, это з'ява реліктавая, она неизменная. Вось, это сведчанне того, что и наш этнос, а мова з'яўляецца галоўным індыкатарам з'яўлення этноса, мова и самасвядомасць. Вось. Поэтому вось такие мои разважанні про вытоки нашей мовы в этой книзе можно знайсці. И у нас задач много зараз. Перед письменниками, перед навукоўцамі. Мы их будем вырашаць, усе створаны умовы. Дякую вам. И я думаю, что працягне ваши рэйгат, думки, супрацоўнік таксама Института литературознаўства імя Янкі Купалы, загадчык аддзела выдання тэксталогіі, да, Василевич Алена Александровна. Дякую. Добрый день, шановные коллеги. Мне б хотелось закрануть сегодня у нашей такой живой гутарцы наступный аспект. Ён уже закранаўся, и вось Алексей Иванович закранаў его, и Иван Васильевич, и Виктор Иванович, да и уже Игорь Леонович про гэта казали. Что я маю на увазе? Гэта мова тэкстаў, мастацкіх тэкстаў, мова беларускіх пісьменнікаў. Так што ж гэта за мова? Што ж гэта за тэксты такія, якія так нас прывабліваюць, так вабяць, так чаруюць, ну і зачароўваюць, калі хочаце. Нам усім вельмі добра вядома, што ў грамадстве мова мастацкай літаратуры яна адыгрывае вялікую сацыякультурную ролю. І менавіта пісьменнікі сваёй творчасцю аказалі вырашальны ўплыў на фармаванне і развіццё ў 19 і 20 стагоддзях новай беларускай літаратурнай мовы, яе ўнармаванне, пашырэнне і ўдасканаленне. І можна нават сказаць, што менавіта пісьменнікі ў пэўныя перыяды гістарычнага развіцця нашай краіны станавіліся менавіта ахоўнікамі і захавальнікамі беларускай літаратурнай мовы. Дык чым жа яна вызначаецца? Да, чым жа вызначаецца? Вызначаецца яна найперш, канешне, багаццем народнай лексікі. Пра гэта ўжо таксама сёння казалі і згадвалі. І у ёй прысутнічае народна-паэтычная аснова. Актыўнае выкарыстанне фальклорных вобразаў, прыказак, прымавак надае мове якраз такі такую яскравую вобразнасць, жывы народны характар. Характэрна для яе і дыялекталагічная насычанасць, таксама ўжо пра гэта згадвалі. І мне б хацелася пару прыкладаў літаральна-дыялектных словаў для шаноўнай аўдыторыі, для тых, хто нас слухае, глядзіць. Я спадзяюся, што гэта будзе цікава. Напрыклад, такія цікавыя словы. Вось яны брышкуюць. Да? А вось паспрабуй здагадацца, а што ж гэта яны робяць? Брышкуюць, брышкаваць. А брышкаваць гэта важнічаць. Ну, я думаю, што многія ўжо здагадаліся, гэта важнічаць. Такое слово дыялектнае прыгожае. Альбо слово пусткі.
І вось калі мы рыхтавалі збор твораў Кузьмы Чорнага, і зараз яго рыхтуем, мы не маглі доўга ніяк знайсці, што ж гэта за слова. Ні ў адным дыялектным слоўніку яго няма, не знайшлі мы. У тым ліку звяртаючыся і да электронных базаў дадзеных. Ну, але вось такімі пошукамі у тым ліку і кантэкстуальным, канешне, кантэкстам карыстаючыся, вызначылі мы, што гэта слово азначае прагны. То есть ад слова, ёсць такое слово пухаць, гэта піць з прагнасцю. Таму пусткі гэта атрымліваецца такі вось вельмі прагны, но там у дачыненні да жыцця. То есть чалавек быў вельмі такі прагны да жыцця. Ну, насадка, я думаю, все ведаюць, здагадаюцца такое слово, гэта насавая хустачка. Ну, канешне, нельга не сказаць пра мілагучнасць, эўфанію беларускай літаратурнай мовы. Паколькі пісьменнікі імкнуцца да выразнага вымаўлення галосных, пазбегаюць назапашвання язычных, выкарыстоўваюць прыназоўнікі і ё-ёд для рытмічнасці. Ну, канешне, гэта найбольш характэрна для паэзіі. І дазвольце, я зачытаю ўсё ж такі пару радочкаў. Всім нам вельмі добра вядомы верш Максіма Танка «Роднае слово», напісаны ў 43-м годзе, хочу падкрэсліць. З легендаў і казак былых пакаленняў, з калосся цяжкога, жытоў і пшаніц, з сузор'яў і сонечных цёплых праменняў, з грымучага зяння бурлівых крыніц, з птушынага шэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што легло назаўсёды ў аснову, святыня народа, бессмерце яго, ты выткана дзіўная родная мова. Дякую, Елена Александровна, за такое, видать, лиричное такое крышко отступление. Мы все с вами згодны на конт того, что есть белорусская мова. И вы снова закранули довольно такую цікавую з'яву, калі нават дыялектнае слово можа трапіць у літаратурную мову, але для гэтага трэба, каб прайшоў пэўны час. І мы увогуле літаратурная беларуская мова, яна адкрытая для такіх слоў. Мы цудоўна ведаем, што ёсць цэлы пласт так званых семантычных кандэнсатаў. Некалі вот Ірына Шкраба выпусціла такі слоўнік «Самабытнае слово» яшчэ ў 90-е гады, там было 900 такіх слоў. А вось уже перавыданне уже больш за 10 тысяч, разумееце? Таму вот эта знічка, заранка, які вот адразу падкрэсліваюць традыцыю фарміравання беларускай мовы, якая адрозніваецца ад кніжна-пісьмовай традыцыі. Яна якраз літаратурна-размоўная эта традыцыя, таму што якраз гэтыя фальклорныя ці дыялектныя спалучэнні ці нават словы, яны крочаць, і калі сапраўды ідзе апрацоўка майстрам слова, паэтам, празаікам, драматургам, публіцыстам, яны могуць трапіць на ўзровень літаратурнай мовы. Што вы хацелі дадаць? Я хацеў дадаць вельмі істотнае, што Алена Александровна так захапілася аспектамі мовы, што забылася сказаць пра тое, што яна адказвае ў інстытуце за падрыхтоўку поўнага збора твораў нашых класікаў літаратуры. Пад уражаннем мовы Кузьмы Чорнага яна, бачыце, яна ўжо на гэты момант мы выдалі 3 тамы збора твораў Кузьмы Чорнага, Янку Браля завяршылі. Уся класіку, вот это тое, што робіцца і Аленой Александровной, і папярэднікам Михасем Ивановичем Мышинским. Вот эта визитная картка нашего института, это выдание зборов творов классиков литературы. Здесь вот захавание вот этой филологичного вот такого накірунку важнее. Это надзвычай важно, и это и есть заслуга. Я думаю, она про это и будет говорить про специфику, но Алина посоромилась, что. Одним словом, вот это важнейший аспект. Мы зразумели, что сапраўды выдадзены гэтые выдания. Это помнікі нашим класікам. Это асноўнае вось тое, да чаго будуць звяртацца і праз 5, і праз 10 гадоў працы акадэмічная, фундаментальная, якую павінна выконваць Нацыянальная акадэмія навук. Вот такі праект агульнанацыянальны, як выданне збора твораў, яны заслужылі. І вот тое, што я сказаў пра такія агульнанацыянальныя праекты, як залатая калекцыя беларускай літаратуры, іншыя, што мы плануем, это той фундамент, на якім будзе трываць беларуская нацыя, беларускі народ і ў будучыні. Так, абсолютно згодны з вами, тому що якраз вот і збори творів класіків наших, вот, наприклад, тут зараз ми можемо ще згадати і збор творів Владимира Короткевича, які глядячи, наколькі це обуджає і покоління, і розкриває тое, що як Владимир Семенович сприймав эту мастацьку речаїсність, як от після
гістарычных раманах, у сваіх нарысах это все ажыццяўляў і рэалізоўваў. Шановні коллеги, ведаеце, вот мы говорим про інстытут мовазнаўства, про інстытут літаратуразнаўства, вот няма яшчэ інстытута журналістыкі медыйнага нейкага, хай бы ён і быў бы таксама. Але я да чаго так подводжу, што якраз, ну, можна сказаць, такой пляцоўкай, ці, можа быць, альма-матэр гэтага ўсяго з'яўляецца, як бы там ні было, але філалагічныя факультэты журналістыкі. І у нас сёння прысутнічае на сустрэчы якраз вот Наталья Васильевна Ефимова, прадстаўнік філалагічнага факультэта, я так бачу, вас адрэкамендавалі сёння да нас, да? Кандыдат філалагічных навук, дацэнт кафедры беларускага мовазнаўства. Калі ласка, Наталья Васильевна, як кафедра, як факультэт, увогуле універсітэт, як вы бачыце, вот это шляхі развіцця роднай мовы, яе засваення, функцыянавання. Калі ласка. Дзякуй вялікі, добрый дзень, паважаныя калегі. Якраз такі сёння я б хацела крышачку расказаць пра тое, якімі спосабамі, шляхамі выкладчыкі нашага факультэта папулярызуюць беларускую мову сярод студэнтаў і філфака, і іншых факультэтаў нашага універсітэта таксама. Зразумела, што нашы студэнты філалагічнага факультэта вывучаюць беларускую мову паглыблена на ўсіх моўных узроўнях. Яны пішуць на беларускай мове, пра беларускую мову, курсавыя, дыпломныя працы, выступаюць на навуковых канферэнцыях і гэтак далей. Акрамя таго, мы выкладаем беларускую мову на іншых факультэтах БДУ. Ёсць у нас спецыяльны курс, называецца беларуская мова прафесійная лексіка. На працягу семестра мы выкладаем гэты курс студэнтам розных іншых факультэтаў. І хацелася б адзначыць цікавасць да беларускай мовы з боку не толькі будучых філолагаў, але і студэнтаў іншых факультэтаў. Яны сёння, наша моладзь, усведамляе неабходнасць гаварыць па-беларуску, важнасць нашай роднай мовы для нашага народа, для нас, для кожнага. І вельмі цешыць той факт, што вось кожны семестр сярод студэнтаў розных факультэтаў сустракаюцца беларускамоўныя асобы, якія з задавальненнем расказваюць пра свой шлях да беларускай мовы. А таксама кожны семестр я чую слова шкадавання з той прычыны, што вось гэты курс па прафлексіцы такі кароткі. Студэнты хацелі б нават больш паглыблена вывучаць, нават не філолагі, беларускую мову. Таму вось гэтыя факты, мне здаецца, даюць аптымізму. Мы можам з аптымізмам глядзець у будучыню беларускай мовы. Канешне, што тычыцца беларускай мовы, значнай падзеяй на філфаку з'яўляецца тыдзень роднай мовы, увогуле ў БДУ, які праводзіцца якраз зараз. Падчас гэтага мерапрыемства адбываюцца розныя навуковыя, ладзяцца навуковыя мерапрыемствы, канферэнцыі, сустрэчы з вядомымі беларусістамі, гульні пазнавальныя для студэнтаў і філфака, і іншых факультэтаў таксама. Значыць, канешне, асноўная пляцоўка правядзення гэтага тыдня з'яўляецца наш філалагічны факультэт, але на кожным факультэце вось на працягу гэтага тыдня ладзяцца свае асобныя мерапрыемствы. Хочацца яшчэ адзначыць той факт, што на нашым факультэце не першы год дзейнічае школа беларусіста для вучняў 8-11 класаў. У рамках гэтай школы вучні могуць даведацца больш інфармацыі пра беларускую мову, паглыбіць свае веды, а таксама паспрабаваць сябе ў якасці студэнта-філолага, так сказаць. Добре, дзякуй вялікі, Наталья Васильевна. Мы сапраўды так уяўляем і добра ведаем, што якраз філалагічныя факультэты, я не жартаваў, калі так казаў, што якраз з'яўляюцца той базай, адкуль мы пайшлі, філолагі, літаратары, мовазнаўцы, і колькі мы ведаем асоб, якія заканчваюць. Таму гэта, відаць, зноў жа тая скарбніца, якраз кадравая, і таго памкнення вывучэння беларускай мовы, рускай мовы. Як вы правильно заважылі, што я на факультэце журналістыкі гэта таксама магу адзначыць, што ёсць цікавасць моладзі да беларускай мовы. Яна шматаспектная, гэтая цікавасць. Гэта не значыць, што толькі ён па-беларуску гаворыць, ці што. Мяне, напрыклад, радуе
нават тое, што калі малады чалавек ці журналіст, ці ўвогуле філолог адкрывае свой аккаунт і там друкуецца, ён туды якраз уключае свае вершы кволенькія яшчэ, якія патрабуюць дапрацоўкі, але гэта яго самавыражэнне. Ён выражае і паглядзіць, сябе выражае. І паглядзіце, мы з вами знаходзімся сапраўды ў такім часе, калі чалавецтва ніколі не ведала такіх магчымасцей, як ёсць сёння. Сёння сучаснік пагружаны ў тэкст. Таму што дзе б ты не знаходзіўся, нават вот тут мы зараз сидзім, гаворым, у кожнага вот гэтыя дэвайсы, кожны нешта набірае. А калі гэта было? Не трэба бегчы да тэлефона, у суседні пакой там ці дзе. Вось, калі ласка, ўсё тут. Чалавеку наканавана выражаць сябе ў слове, у родным слове. І шчыра казаць, гэта яго такая арганічная здольнасць увогуле існавання. І больш таго, калі гэтага няма, ці калі гэта можа быць неяк забаронена, то пачынаюцца ўжо такія працэсы паталагічныя. Вось адразу узгадваю сіндром Сняжаны. Это вот калі на пачатку 21 стагоддзя узнік гэты сіндром Сняжаны. Што это значыць? Ось Сняжана там у Белградзе, маладая асоба, дзяўчына у аккаунце расказала пра сябе, пра свае пачуцці, а ёй ніхто не лайкнуў. А ёй зваротнай рэакцыі ніякай не было. І ў чалавека псіхасаматычнае расстройства. Бачыце, вот это яшчэ раз паказвае, наколькі мы залежым ад таго, як мы валодаем і як мы выражаем сябе ў слове. І тое, што сёння моладзь спрабуе гэта рабіць, асабліва на роднай, на беларускай мове, гэта можа толькі радаваць. І шчыра казаць, вот, можа быць, вот тут неяк вот ёсць такі ўплыў клопату дзяржавы ўвогуле, урадавых устаноў, спакойна, сістэмна, без усякіх вот таких вот, што называецца, надрываў, і чалавека далучыць да сваіх каранёў, да свайго багацця. І я люблю паўтараць, калегі, відаць, кожны са мной, відаць, тут пагадзіцца, што заўсёды, калі вот гэтую актуалізуеш, гэтую такое пытанне, гэтую тэму, то трэба пачаць з сябе. Сябе, як ты выходзіш на вуліцу, як ты гаворыш з суседам, як ты гаворыш у сям'і. Бо, шчыра казаць, нават і рускамоўныя беларусы далёка не адышлі ад той жа беларускай мовы. Таму што тая акцэнталогія, тая дзеканне, цеканне, тыя інтэрферэнтныя з'явы абсалютна адчувальныя. Таму што вот вы журналістыцы, да, я вот сваім студэнтам, калі выкладаў беларускую мову, заўсёды неяк так экзаменовал. Скажите, ласка, дяди и тети сидели в тени деревьев. Никто, 90%, что называется, не могут выказать это по-русски, потому что у нас есть природная здольность дзекання-цекання, рэдукаванасць вот тая, якая ёсць, напрыклад, той же рускай мове, а у нас няма рэдукаванасці, тому што у нас дзейнічае закон недасімілятыўна акань і так далей. Таму, завершаючы нашу вот такую размову, калі не будзе, правда, пытанняў, хочу яшчэ раз падкрэсліць вот гэтыя, можа, такія вельмі важныя такія кіты, на чым стаіць увогуле народ і увогуле наша і дзяржава і так далее. Это якраз то, што тут было якраз заявлена. Это ёсць і адукацыя, культура, навука. І сёння вот гэта наступленне так званых інфармацыйных тэхналогій штучнага інтэлекту. Мы сапраўды павінны у нейкай ступені з асцярожкай ставіцца вось да гэтага ўплыву арганізацыі, генерыравання таго ж тэксту, і мы гэта робім, таму што ў дзяржаве, напрыклад, ёсць такі спачатку 116 указ прэзідэнта быў аб генератарах, да, навінавых генератарах, да, генерацыі вот это быў, да, маецца на ўвазе, што мы добра адчуваем, што калі ты ствараеш сам уласны свой тэкст, то ў цябе яшчэ вось там за спінай ёсць яшчэ штучны інтэлект. І каб там ён не галюцінаваў, таму што ён можа толькі тое узяць і згенерыраваць, што ёсць ужо. Таго, што няма, што чалавек, як пісьменнік, там, напрыклад, не прыдумаў тое ці іншае слово, яго там няма.
яго там няма. А значыць, вот гэта большая такая роля, відаць, самога чалавека, самога вот спецыяліста, ну, чым вось штучнага інтэлекту. І, канешне, тут можна меркаваць пра тое, што гэта можа быць памочнікам самога студэнта, чалавека і так далей, але ні ў якім разе не так нейкай аналогіяй, бо заўсёды абсалютна заўсёды спаткнешся на галюцынацыю. А галюцынацыя – гэта тая выключнасць, на што хварэе сам штучны інтэлект. Вот я ввогуле прапаную, шановныя калегі, зрабіць прэс-канферэнцыю вось на, ну, дзе прэс-ці круглы стол такой уплыву штучнага інтэлекту на тэкставытворчасць, на тэкстапрайзвадзіцельнасць. Я з задавальненнем паўдзельнічаў, потому што сёння гэта ўсяго не выкажаш, а тут ёсць глобальныя праблемы наконт таго, што і штучны інтэлект і сённяшні тэкст. Чалавек пагружаны ў тэкст. Гэта акалічнасць нашага часу. Дзякуй вялікі усім за размову, вельмі цікавую. Для мяне, напрыклад, нейкія адкрыцці вось тут зрабіў у кожнай асобе. Так што вялікі вам дзякуй і сардэчна віншую з надыходзячым, калі там, да, з надыходзячым днём роднай мовы. Дзякуй вялікі. І да пабачэння.